Арганізатарам выступила Гомельская областная организация Белорусского профсоюза работников аховы здоровья. Центром падзей стал урачысты мітынг ля подножия монумента советским воинам-вызволителям. Удзельники мерапрыемства – ветераны, работники аховы здоровья, студенты и жыхары города. Усе собрались, каб ушанаваць память тых, кто цаной своего жыцця подарил свободу и мир нашему народу. 22 чэрвеня 1941 года – пачатак страшной сторонки нашей истории. На территорию Беларуси наступала могутная группоўка нямецких войскаў, якія бомбили города и забивали мирных жыхароў. Краіна не чакала такого выпрабавання, але наши люди змаглі аб'яднацца і даць годны адпор ворагу. У рамках мерапрыемства была арганізавана выстава «Яны дарылі жыццё ў баі», якая пазнаёміла наведвальнікаў з гісторыямі гераічных подзвігаў савецкіх салдат і партызан, а таксама з лёсам беларусаў, якія пацярпелі ад генацыду. Экспазіцыя ўключала фатаграфіі, асабістыя рэчы удзельнікаў баявых дзеянняў, дакументы і ўспаміны відавочцаў.